Добрый Спадарства, вечер. вось гэтая інфармацыя, якая з'явілася з вуснаў Карпянкова, тое, што вагнераўцы маюць нібыта назіраць за парадкам. Пра што вядзецца гаворка? Згодныя тут са спадаром Карбалевічам, што гаворка ідзе толькі пра застрашванне, ці ўсё ж такі можа быць штосьці большае? Спадар Анатоль. Так, я пагаджуся з спадаром Валерам, што асноўная місія вагнераўцаў гэта, канешне ж, запалохванне людзей у Беларусі. Да таго ж гэта падкрэслівае, што ў Беларусі няма нічога агульнага з выбарамі, а спецаперацыя. Ну калі ладзіцца спецаперацыя, то вагнераўцы якраз добра пасуюцца да гэтай сітуацыі. На спецаперацыю трэба вось такія наёмнікі, як вагнераўцы. Патрэбна кувалда Прыгожына, і гэта ўсё ёсць частка кампаніі па запалохванню беларусаў. Спадар Александр, ці гэта азначае, што страх за тое, што беларусы ўсё ж такі не спужаліся, як бы хацеў рэжым, застаецца ва ўладаў? Я думаю, што тут хутчэй варта казаць пра тое, што дае пра сябе ведаць вось гэта псіхалагічная траўма 20-го года, якая і ў Лукашэнкі асабіста адчуваецца, і ў ягонага атачэння, і сілавікі таксама. Яны рыхтуюцца да мінулай вайны, як многія генералы гэта робяць. І тут я думаю, што сёння ў іх такі настрой, хаця тут жа зразумела, што альтэрнатывы на гэтых выбарах няма. Нават у тыя часы, калі балатаваліся прадстаўнікі апазіцыі, ўсё адно парламенцкія выбары вялікіх узрушэнняў у грамадстве не выклікалі, бо сам па сабе гэты так званы парламент, ён фактычна падмяты выканаўчай улады, ён не мае ніякіх паўнамоцтваў. Цяпер яшчэ пасля 20-го года, пасля рэпрэсій, усталявана такая атмасфера палітычнага тэрору, атмасфера страху, таму ніхто не варухнецца і няма матывацыі, дзеля чаго. Гэта не той выпадак, калі можна выйсці на плошчу і заявіць, што ўкралі перамогу. Як укралі, калі ва ўсіх акругах нібыта спаборнічаюць толькі абсалютна лаяльныя да ўлады кандыдаты. Так што тут нібыта аб'ектыўных падстаў няма, але вось нагнятаюць гэтую атмасферу. Я кажу, першае гэта траўма 20-го года, другое, сам Лукашенко ўжо думае пра выбары 25-го года, пра тое, што ён зноў пойдзе, і ён ужо мабілізуе вертыкаль, мабілізуе сілавікоў, гэта такі трэнінг, вось так званы адзіны дзень галасавання. Ну і нагнаць страху лішні раз на грамадства. Спадар Александр, вы кажаце, альтэрнатывы няма, аднак ўсё ж такі яна ёсць. Кандыдат, з якім можна паспрачацца, якога можна крытыкаваць, не баючыся за сябе, можна і згаджацца, але таму, што хочацца, а не таму, што трэба. Некалькі грамадзянскіх ініцыятываў стварылі кандыдата здаровага чалавека, праўда, ён віртуальны і не зможа ўзяць удзел у гэтак званым адзіным дні галасавання, але мае ўласную перадвыбарчую праграму. Гэта Ясь Гаспадар, кандыдат на дэпутата, якога нельга затрымаць і пасадзіць. Ясь жыве на платформе «Новая Беларусь» у мабільнай аплікацыі для тых, хто за мяжой, а на сайце для тых, хто ў краіне. Ён гатовы абмяркоўваць сваю перадвыбарчую праграму і чакае прапановаў сярод дарадцаў і давераных асобаў віртуальнага кандыдата Яраслаў Раманчук, уласна спадар Анатоль Лябедзька, Михаил Рубін, Александр Добравольскі і Павел Лівер. Спадару Анатоль, ці гэта і ёсць ваш план капкан, як кажуць, на 25 лютага? Ну, ведаеце, гэта ёсць рэфлексія на безвыбары. Гэта ёсць рэфлексія на тое, што зараз нават у незалежных мас-медыя прысутнічаюць наратывы рэжыма, а не прыхільнікаў пераменаў. Таму я думаю, што з'яўленне Яся Гаспадара у многім лагічна, калі ён і заяўляе пра гэта, што калі б было нешта падобнае на выбары, то Ясь Гаспадар быў бы у кожнай выбарчай акрузе, у кожным выбарчым бюлетэні. І самае галоўнае, што ён быў бы ў парламенце, прычым у большасці. Яго з'яўленне якраз гэта акцэнтацыя на тое, што Беларусь
нават у параўнанні з папярэднімі кампаніямі яна шукае дно. Таму што калі раней былі выбарчыя кампаніі несвабодныя і несправядлівыя, то зараз яны і безальтэрнатыўныя. Наяўнасць там двух кандыдатаў не гаворыць пра выбар і альтэрнатыву. Да таго ж мы б хацелі, каб зараз прысутнічалі нашы наратывы, еўрапейскі выбар, свабодныя сумленныя выбары, праблема палітвязняў і праз яся, праз это віртуальнага, як вы правильно адзначаеце, кандыдата мы можам гаварыць пра рэальныя надзённыя справы, сітуацыю. У яго будзе рэальная праграма, якую прапануецца пісаць якраз людзям, грамадзянам Беларусі. І ў адрозненні, напрыклад, ад таго, што зараз кандыдаты пішуць пад капірку, раней гэтым амапаўцы, якія зараз на экране займаліся, якія прыходзілі ў суд, у іх усе рапарты былі пад капірку. А зараз мы дажылі да сітуацыі, што і кандыдаты не здолелі нават паўстаронкі напісаць. То бок тое, што яны прапановваюць і што будзе прапановваць ясь гаспадар разам з людзьмі, это абсалютна розныя рэчы. Падаецца, вот гэта тухлыя выбары, якія да гэтага часу вельмі моцны такі непрыемны пах, мы можам усё-таки унесці нешта новае, тым больш, што вы пералічылі две пляцоўкі, адна якраз скіравана на людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі. На сённяшні дзень яна дакладна бяспечная. Спадар Александр, як вы бачыце такую альтэрнатыву? Кажа спадар Анатолій, што і незалежныя медыі таксама паўтараюць наратывы рэжыму. Ці такі кандыдат здольны ўсё змяніць, гэты самы ясь гаспадар? Ну, любы крэатыў гэта добра, хаця я зірнуў таксама на гэты сайт, занадта глянцавы, мне здаецца, гэты кандыдат. Вось. А па сутнасці, глядзіце, гэта ідэя. Бяда ў тым, што штабы дэмакратычных сіл спазняюцца. Гэта ідэя, я памятаю, яшчэ на пачатку мінулага месяца была пракламаваная, але вось болей за месяц нейкіх такіх рухаў актыўных не было. Наколькі я разумею, толькі цяпер раскрутка гэтага яся гаспадара пачалася. Тут ужо 2 тыдні да выбараў, улічваючы тое, што рэжым адсякае беларусаў унутры краіны ад незалежных медыяў, ад усіх сайтаў, якія яны лічаць экстрэмісткамі. Я думаю, што большасць беларусаў можа нават не паспець даведацца пра гэтага кандыдата. Ну і потым давайте вось паспрабуем падумаць, на якую мэтавую аўдыторыю. Напрыклад, тыя вось цвёрдае ядро праціўнікаў Лукашэнкі, яны і так за еўрапейскі выбар, за дэмакратыю і гэтак далей. Іх пераконваць не трэба. Так званае балота або нейтралы. Гэта людзі, якія схаваліся ў сваю ракавіну, яны не глядзяць цяпер палітычных навін, не залазяць на гэтыя вось апазіцыйныя сайты і гэтак далей. Ну, а лукашыстаў пераконваць гэта ўвогуле марная справа. Таму тут яшчэ пытанне, на каго працаваць і наколькі гэта будзе эфектыўна. Ну і апошняе, я хачу нагадаць, што на пачатку раскручвалася ж ідэя, што альтэрнатывай гэтым бязвыбарам стануць выбары ў каардынацыйную раду. Але яны праваленыя, па тэрмінах праваленыя. Яны толькі на 25 траўня прызначаны з грэхам напалам нарэшце. І яшчэ не зацвердзіла саму выбарчую сістэму Ціхановская, яна вярнула з заўвагамі, так бы мовіць, у каардынацыйную раду. Таму тут ужо час упушчаны, і вось гэта вялікі правал дэмакратычных сіл. Зноў жа, рэжым тут ніяк не замінаў. Гэта быў іх уласны каляндар, і, на жаль, гэтую задачу яны правалілі. Гаспадарства, я прапаную паслухаць зараз меркаванне. Прадстаўнікі дэмакратычных сілаў звяртаюць увагу на эфектыўнасць і безальтэрнатыўнасць лукашэнкаўскіх выбараў. Гэтак галоўны дарадца Святланы Ціхановскай Франак Вячорка назваў іх цыркам і прафанацыяй. Калі раней яны спрабавалі рабіць нейкую імітацыю галасавання, падліку галасоў, цяпер няма нават гэта. На бальшыні акругаў праўладныя партыі спаборнічаюць з праўладнымі партыямі. Імёны членаў выбарчых камісіяў засакрэчаныя, міжнародных назіральнікаў не запрасілі. Бачна, што ў іх нават не хапае кандыдатаў, якіх можна пакласці, надрукаваць у выбарчых лістках, каб нават стварыць нейкае адчуванне канкурэнцыі. Гэта паказвае, што справа ў рэжыма дрэнь. Усе тыя, хто зараз удзельнічаюць у гэтых выбарах, балятуюцца, будуць прызначаныя ў парламенце мясцовыя саветы, яны становяцца саўдзельнікамі злачынстваў рэжыму Лукашэнкі. У той момант, калі рэжым вядзе гандаль беларускім суверэнітэтам, дапамагае Расіі ў злачыннай вайне супраць Украіны, тыя, хто сябе назавуць ці будуць прызначаныя дэпутатамі, становяцца таксама злачынцамі. Таму мы заклікаем вас не ўдзельнічаць у выбарчым фарсе, а калі вас прымусяць, загоняць на выбарчыя ўчасткі, то галасаваць супраць усіх.
Пакуль знік у нас спадар Анатоль Лябедзька, то працягнем спадару Александр з вами. Тое, пра што кажа Франак Вячорка, офіс Святланы Ціханаўскай, яны называюць гэта бязвыбарамі. Але як гэта тады кладзецца вось побач з гэтым яськам гаспадаром тады? Усё ж такі гуляецца ў наратывы рэжыму таксама спадар Анатоль Лябедзька ці не? Ну, я б так не сказаў. Гэта спроба менавіта альтэрнатыву нейкую прадставіць грамадству, але, як я ўжо сказаў, тут ёсць цэлы шэраг праблем. Цяжка дастукацца. Хаця называюць Яся гаспадара кандыдатам, але ж ён фармальна не кандыдат, ужо зарэгістраваны ўсе кандыдаты. Усе яны гэта лаялісты на 120%. Яны іх рэнтгенам прасвяцілі з усіх бакоў. Так што з гэтага гледзяшча гэта абсалютная фікцыя, але ж рэальнага выбару можна зайсці на віртуальную платформу, дарэчы, але таксама там трэба, я паглядзеў, зарэгістравацца, свой імейл паведаміць. Я думаю, што пасля таго, як КДБ з'яўлялася нават на нейкіх віртуальных пляцоўках у Варшаве там і палохала людзей, то людзі ў Беларусі тым болей будуць пабойвацца, таму не ламануцца на гэты сайт. Так што альтэрнатыва любая гэта лепей, чым нічога, але я не перавялічваў яе значэнне. Баюся, што яна застанецца такой рэччу ў сабе. З'явіўся у нас спадар Анатоль. Дам вам адказаць. Спадару Анатоль, гаварыў спадар Александр пра тое, што ўсё ж такі апазіцыйныя сілы правалілі па сутнасці кампанію гэтыя выбары 25 лютага, гэтак званыя. То можа тут маё пытанне тады справа не ў наратывах рэжыму, пра якія вы гаворыце, што незалежныя медыі паўтараюць, а ў тым, што ёсць бездзеянне самых дэмсілаў. Ну, па-першае, я пагаджаюся, што медыа ретранслююць тое, што ёсць. І калі ёсць інфармацыя аб тым, што робяць так званыя кандыдаты ў дэпутаты, якіх адмыслова адабралі, то яны пра гэта і будуць пісаць. Таму з'яўленне Яся гаспадара гэта якраз і ёсць такі фідбэк, адказ на тое, каб змяніць наратывы. Па-другое, я б не сказаў, што тут не буду гаварыць ад імя дэмакратычных сіл, у мяне няма такіх паўнамоцтваў, але я думаю, што ў этой сітуацыі рабілі тое, што можна было зрабіць. І вось кампанія без выбары гэта якраз у пэўнай ступені рэфлексія на тое, што адбываецца. Па-другое, Ясь гаспадар якраз умацоўвае і узмацняе кампанію без выбары. Вось яго наяўнасць гэта вельмі востры кантраст. Я думаю, што тут будзе пэўная цікавасць. Не буду гаварыць, што яна будзе там мільённыя там прагляды, але думаю, што вялікая колькасць людзей усё ж такі заўважыць гэтую альтэрнатыву. Ну, прабачце, нельга не заўважыць наяўнасць Яся і пры наяўнасці вот гэтых 265 абсалютна тухлых кандыдатаў. Абсолютно нельга будзе не заўважыць вось тыя праграмы, якія яны пішуць пад капірку, і тое, што прапануе Ясь. Вот гэта нават 7 пунктаў яго праграмы. Гэта вельмі моцны кантраст. Плюс кожны чалавек можа напісаць 8, 9 і 10. Мы можам канстатаваць, што страх ёсць, але трэба з нечым нешта рабіць з гэтым страхам. Я думаю, што поспехам пэўным ёсць і тое, што ўпершыню міжнародныя арганізацыі яшчэ да завяршэння гэтых без выбараў яны ўжо не прызнаюць гэтую кампанію як легітымную. Ёсць заява парламенцкай асамблеі Рады Еўропы і ёсць заява еўрапейскага парламента. Так што Ясь ён віртуальны. Але мне падаецца, што робяць зараз беларусы, яны ўпершыню не толькі ў Беларусі, а магчыма ў свеце, яны спрабуюць выкарыстаць вот гэтыя навейшыя тэхналогіі. Праз нейкі час, не вельмі далёкі, я думаю, што штучны інтэлект ён будзе грукацца ва ўсе выбары, нават сапраўдныя. І для нас гэта таксама можа быць такім добрым досведам перад 25-м годам. Таму калі на шалях вагах узважыць усё гэта, то мне падаецца, што прысутнасць Яся гаспадара з яго праграмай, з яго наратывамі, з яго кантрастам з псеўдакандыдатамі ў дэпутаты, яна можа быць моцнай і дастаткова цікавай. Пры ўмове, што беларусы пра яго даведаюцца, нагадаю, што сёння 12 лютага, а псеўдавыбары ўжо 25-го. Засталося вельмі мала часу, і на гэтым пастаўлю кропку. Анатоль Лябедзька, Александр Класкоўскі. Дзякуй, спадарства, за гэтую размову.